Такіх тэатраў у Беларусі больш няма, ды ў свеце іх адзінкі. Магчыма таму, што само па сабе нелёгка, іншы раз проста пакутніцкі цяжка данесці да гледача драму героя і яго эпохі, калі на сцэне ўсяго толькі адзін акцёр. Горели соломяные стрехи над Ворсклой, плавились куполы драўляных церкваў. Ветер был моцны, полымя аж гуло. Ой, доню, доню, що за річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза. Калі вот я тут у філармоніі мастацкаму савету прадставіла першую такую працу паводле твораў Евгена Шабана «Вяртанне», то мне так і сказалі, што па ўсім відаць, што вы актрыса тэатральная і вы, напэўна, у філармоніі не затрымаецеся, а павінна была я працаваць як майстар мастацкага слова, а, відаць, будзеце ў тэатры. Але вось так здарылася, відаць, па волі Божай і, напэўна, я не шкадую, мне, конечно, вельмі цікава і радасна, што так атрымалася, што нарадзіўся такі тэатр з дапамогай, конечно, кіраўніцтва філармоніі, Міністэрства культуры, які стаў называцца «Зніч», беларускі паэтычны тэатр аднаго акцёра Зніч, які цяпер вот ужо хутка будзе, як працуе 20 гадоў. Безумоўна, найбольш выйгрышна на сцэне гэтага тэатра выглядаюць спектаклі, у асновы якіх пакладзена паэтычная творчасць каго-небудзь з айчынных класікаў. Бо вершы – гэта заўжды вакно ва ўнутраны свет паэта. Бо паэт, нават калі ён знаходзіцца ў самым віры жыцця, усё роўна недасягальна адзінокі. У рэпертуары тэатра на сённяшні дзень ёсць 15 спектакляў, 15 розных назваў. Сярод гэтых 15 спектакляў 4 спектаклі для дзяцей. Але паколькі ўсё-такі нашыя спектаклі тэатра аднаго акцёра, то многія з гэтых спектакляў, такія як «Дзівосныя авантуры», «Маленькі анёлак», былі на пачатку прадстаўлены і на фестывалях моноспектаклю. Дарэчы, ўжо тут у Мінску, дзякуючы нашаму тэатру, нарадзіўся міжнародны фестываль моноспектакляў «Я». І вось на гэтых фестывалях таксама былі і дзіцячыя нашы спектаклі, прадстаўленыя для фестывальнага гледача, які ў аснове сваёй быў, канешне, дарослы. І мелі поспех. І таксама вот недавно мы выступалі са спектаклем дзіцячым у Вінцы для дзяцей у інтэрнаце. І там таксама адзначалі дарослыя, што ім было вельмі цікава, як і дзецям. Пан Кубліцкі! Заблоцкий! Живи! Живи, живи! А я уже думал, сустрэнемся на тым свеце. Я так само думал, калі гарматное ядро як шарахнула. Ой, живи! Толькі часу мінула, як пайшлі ў дарогу, геройскія подвиги здійснять. А як же наше сватанне? А як же наша паненка Дрыфа? Вот такая форма спектакля монотеатра, она дазваляе адресна адчуваць, што партнёр глядач, які ён, што некаторыя спектаклі з найбольш такіх вот этапных спектакляў я б назвала «Выгнанне ў рай». Гэта першы моноспектакль драматычны, які быў створаны ад самага пачатку стварэння тэатра і які быў прадстаўлены на фестывалі, які быў прысвечаны 500-годдзю з дня нараджэння Франціска Скарыні. А зрэшты, такі жанр драматургіі, як п'еса для аднаго акцёра, толькі на першы погляд можа падацца чымсьці такім, што мае даволі абмежаванае кола магчымасцяў. Тэатр аднаго акцёра нам яшчэ належыць асэнсаваць і ацаніць па заслугах.
бо найвышэйшы прызнак прафесіяналізму акцёра выйсці сам на сам з залай і прымусіць яе, нягледзячы ні на што, слухаць, смяяцца, плакаць, суперажываць.